Пагадзіцеся, што найчасцей любоў або не любоў да літаратуры, здольнасці або не здольнасці закладаюцца менавіта ў дзіцячыя падлеткавыя гады. Так вось, у нас адметнасць Брамамар Юні ў тым, што мы не ставім узроставага абмежавання, акрамя таго, што ўдзельнік павінен быць школьнікам. Таму што розныя аўтары абсалютна па-рознаму і праяўляюць сябе, і пішуць, і здольнасці таксама могуць праяўляцца ў розным узросце абсалютна. Конкурс Брамамар Юні таксама праходзіць у два этапы. Першы этап, як ужо сказала Маргарита Юр'евна, забочны, творчая праца дасылаецца на зноў жа пэўны адрас па пэўнай форме з 1 снежня па 28 лютага. Другі этап, ён вочны, гэта таксама літаратурная вучоба, сустрэчы і таксама ўзнагароджанне, якое будзе праводзіцца ў красавіку. Конкурсныя работы школьнікаў прымаюцца ў меншай колькасці намінацый, толькі паэзія і проза. У номінацыі проза не больш за 15 000 знакаў, у номінацыі паэзія адзін альбо некалькі твораў не больш за 3500 знакаў. І таксама відавочна, што творы не павінны раней нідзе друкавацца, не павінны раней удзельнічаць у іншых конкурсах.